Рэакцыя беларускіх уладаў на падзеі вакол Ірана хаатычная, непаслядоўная, сумбурная. Падзеі вакол Ірана, атакі Ізраіля і Злучаных Штатаў на ключавыя аб'екты Ірана, адказ Ірана па краінах Персідскай затокі ператварае гэтую кампанію ў некую вайну на Блізкім Усходзе. Гэта галоўная падзея сусветнага парадку дня, і на яе рэагуюць практычна так ці інакш усе краіны свету. Рэакцыя беларускіх уладаў даволі такая непаслядоўная, і ствараецца ўражанне, што яна абумоўлена некім такім псіхалагічным стрэсам, у якім знаходзіцца Александр Лукашенко. Ён заўсёды вельмі хваравіта рэагуе на зрынанне дыктатарскіх рэжымаў у свеце, на забойства іх лідараў. А тут мы бачым, што пад дзеяннем адміністрацыі ЗША спачатку захопліваецца ў палон кіраўнік Венесуэлы Ніколас Мадура, а потым гіне кіраўнік Ірана Алі Хаменеі. З іншага боку, яшчэ адна паралель. Якія прэтэнзіі ў ЗША адносна Ірана? Прэтэнзіі ў тым, што Іран хоча стварыць уласную ядзерную зброю і распрацоўвае ракетную праграму. Дык жа і ў Беларусі сёння ёсць ядзерная зброя, ва всякім разе, па афіцыйным дадзеным беларускіх уладаў, і зноў жа паводле афіцыйных дадзеных тут з'яўляецца расійскі ракетны комплекс «Орешник». В декабре заступил на боевое дежурство в Беларуси, как мы с вами и договаривались, ракетный комплекс «Орешник». Таму паралелі вельмі празрыстыя. І у чым праяўляецца гэты хаатызм і непаслядоўнасць беларускіх уладаў? Глядзіце самі, некалькі прыкладаў. 28 лютага Міністэрства замежных спраў Беларусі 2 разы выступае з заявай. Чаму 2 разы ў адзін дзень? Это трохі дзіўнавата. Затым 1 сакавіка спачуванне іранскаму народу выказвае спікер ніжняй палаты парламента Ігор Сергіенка. 2 сакавіка ўжо сам Александр Лукашенко выказвае спачуванне з нагоды гібелі Алі Хаменеі. 4 сакавіка кіраўніца верхняй палаты парламента Наталья Качанова дасылае спачуванне адносна гібелі іранскіх грамадзян, у тым ліку і кіраўніка Ірана. 2 сакавіка намеснік міністра замежных спраў Беларусі Лукашевіч прымае амбасадара Ірана ў Беларусі і выказвае яму спачуванне. 4 сакавіка ўжо сам Лукашенко прымае амбасадара Ірана і выказвае тое ж самае спачуванне. Погиб духовный лидер Ирана Али Хаменеи. Вы знаете, что у меня с ним были добрые отношения. По-моему, раза 3 мы с ним встречались, обсуждали мировые проблемы. Это гуманист. Еще раз примите мои соболезнования в связи с гибелью мирных жителей, детей и Алі Хаменеі. Таму некая такая дзіўная непаслядоўнасць у дзеянні беларускіх уладаў абумоўлена яшчэ і тым, каб манеўраваць паміж рознымі інтарэсамі, якія сутыкнуліся ў гэтым канфлікце. З аднаго боку, каб пазіцыя афіцыйнага Менска неяк супадала больш-менш з пазіцыяй Расіі. Затым беларускія ўлады не хацелі псаваць адносіны з новай амерыканскай адміністрацыяй Дональда Трампа, бо пачаўся перамоўны працэс паміж Менскам і Вашынгтонам, і на гэты працэс беларускія ўлады вельмі моцна паставілі, шмат чаго паставілі. І не хацелася б зрываць тую вялікую здзелку, на якую арыентуецца Александр Лукашенко. І зразумела, трэба выказаць падтрымку Ірану, з якім у Беларусі даволі даўнія сяброўскія адносіны. Да таго ж варта праявіць салідарнасць з дыктатарскімі рэжымамі, з якімі заўсёды салідарызаваўся афіцыйны Менск. Але з іншага боку,
Іран атакаваў краіны, з якімі таксама сябруе афіцыйны Мінск. Напрыклад, той жа Аман, тыя ж Аб'яднаныя Арабскія Эміраты, куды Лукашенка ездзіць з сям'ёй на доўгія дні адпачынку кожны год. Таксама з імі псаваць адносіны не варта. Ну і вельмі важны чыннік – гэта унутраная беларуская аўдыторыя. Таксама варта было паслядоўна неяк праводзіць лінію, якая была зразумелая гэтай аўдыторыі, лінію на варажнечу з Захадам, на падтрымку краін дыктатарскіх у свеце. І вось тут мы бачым яшчэ адна цікавая супярэчнасць. То бок афіцыйная пазіцыя беларускіх уладаў і пазіцыя беларускай прапаганды, яна вельмі радыкальна разыходзіцца. Калі пазіцыя афіцыйнага Мінска вельмі асцярожная, вытрыманая, то прапаганда беларуская нібы сарвалася з ланцуга і пачала абвінавачваць Злучаныя Штаты ва ўсіх смяротных грахах, амаль да таго, што Дональда Трампа трэба пасадзіць у вязніцу і ўвогуле трэба спыніць усякія перамоўныя працэсы з ЗША, бо пад дахам гэтых перамоваў амерыканскія ўлады якраз і зрынаюць дыктатарскія рэжымы. Гэта таксама новая з'ява для беларускага палітычнага жыцця. Международных правил больше нету. Мы видим, как Запад ведет переговоры. Для нас вывод один. Нам надо быть сильными, никому не верить. И мы сейчас прекрасно понимаем, если бы не те действия, которые сделал батька в 2020 году, если бы не возвращение ядерного оружия, если бы не размещение Орешника, это все было бы здесь. Александр Лукашенко нечакана памілаваў 15 палітвязняў. Чаму раптам? Справа ў тым, што днямі памёрла палітвязень Алена Панкова, якая была ў статусе палітвязня і знаходзілася на так званай хіміі. Гэта выклікала негатыўны рэзананс інфармацыйны вакол дзеяння ўладаў, і каб перабіць гэты рэзананс, Александр Лукашенко пайшоў вось на памілаванне 15 палітвязняў, якіх, дарэчы, як можна зразумець, не дэпартуюць з Беларусі.